Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер, вітаю тебя таксама. Вітаю Ну вам. і сёння той самый дзень. Той самый чацвер. Так, калі мы сустракаемся і вяртаемся ў минулое, каб нешта ўспомніць, чагосьці дазнацца, чаго мы не Конечно. ведалі. Справа ў тым, што сёння зноў курсы па гісторыі Віцебска і Віцебшчыны. Мы пастараліся выйсці на вось тыя даты, дні, як і было раней, першы і трэці чацвер месяца. Ну, будзем старацца прытрымлівацца гэтых дзён. Але ў мінулы раз, ну, у нас гэта справа абсалютна звычайная, мы не паспелі разабраць тэму войнаў у часы Полацкага княства, таму сёння мы будзем працягваць гэту тэму. Мы як войска шлі, спыніліся. І вось зараз трэба працягваць. Адпачылі і зноў пойдзем далей. Таму зараз будзе не нейкае дэжавю, мы будзем працягваць тэму мінулага раза. Гэта «Вячэрні Віцебска» і будзем пачынаць нашы курсы. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя телегледачы. І мы прадстаўляем нашых знакамітых гасцей. Гэта Дзяніс Юрчак і Анатоль Дулаў, кандыдаты гістарычных навук, дацэнты. Добрый вечар. Ну і так, давайте нагадаем, на чым мы спыніліся. Ну, я так разумею, зноў жа мы не будзем пачынаць, так? Ну, спыніліся дзесьці мы вельмі далёка, і больш таго пытання гісторыі Полацкага княства мы і раней разглядалі, прычым ужо гаворка вядзецца, што спыніліся там некалькі гадоў таму, у каго ёсць жаданне вярнуцца да гэтай тэмы, усе «Вячэрнія Віцебскі» ёсць на YouTube, іх можна паглядзець, калі што можна знайсці прамыя спасылкі на нашых групах у ВКонтакце, на Фейсбуку, таму там усё ёсць. Але тым не менш мы ўсё ж такі вернемся до той тэмы, а менавіта войны і ваенныя дзеянні перыяду Полацкага княства, на якой у мінулы раз крыху і не паспелі. Не паспелі крыху, так крыху, што можна так. Яшчэ гадзінку пра гэта паразмаўляць. Так, ну, на чым мы спыніліся? Мы не паспелі, калі непасрэдна правядзення тактыку вядзення боя узбраення мы закранулі, але асаблівасці вядзення боя на той момант. Як змагаліся? Ну, тактыка таго часу істотна адрознівалася ад больш пазнейшых часоў. Галоўнае, што доўгі час абсалютна большасць бітваў ўсё ж такі гэта былі першыя бітвы. Таму кавалерыя пачынае выкарыстоўвацца пазней. Гэта ўжо не часы Ўсяслава, і тым больш не ранейшыя часы. Акрамя таго, калі мы будзем глядзець Вялікае княства Літоўскае, перыяд менавіта гэты перыяд у нашай гісторыі, ці перыяд Рэчы Паспалітай, калі Вялікае княства знаходзілася ў складзе гэтага міждзяржаўнага аб'яднання, мы бачым, што вельмі часта актыўна выкарыстоўваліся аблогі гарадоў. У той жа час, як у часы Ўсяслава, у часы яго папярэднікаў, гэта была аблогі сустракаюцца, але гэта ўсё ж такі рэдкасць, таму што прасцей было ўсё ж такі выкарыстоўваць тактыку нечаканага нападу з найменшымі стратамі, таму што штурмаваць горад, умацаваны горад, які падрыхтаваны для аблогі, гэта патрабуе велізарных намаганняў, велізарных рэсурсаў, якія далёка не заўсёды маглі дазволіць сабе гаспадары тых княстваў, уладары тых княстваў, якія на той момант існавалі на тэрыторыі Беларусі і вакол яе. Таму аблога, мы прыгадаем сёння некалькі прыкладаў, але гэта вялікая рэдкасць. Часцей за ўсё ж такі нечаканае нападзенне. Гэта тады, калі не атрымалася раптоўна і знянацку. Калі не атрымалася раптоўна знянацку, калі не атрымалася сустрэцца дзесьці ў поле, дзе ўжо не схаваешся і прыйдзецца вырашаць непасрэдна падчас бітвы, падчас сечы. Таму, прычым, прыкладаў такіх хапае. Больш таго, калі такая тактыка выкарыстоўвалася, гэта ўсё прыводзіла да таго, што гарады таго часу, зразумела, былі ўмацаваны. Добра ўмацаваныя, прычым знаходзіліся яны на часцей за ўсё прыродных узвышшах, якія самі па сабе ад прыроды ўжо было не так проста ўзяць. Акрамя таго, узводзіліся сістэма ўмацаванняў, земляных умацаванняў, прычым земляныя валы насыпаліся, унутр яшчэ ўстаўляліся канструкцыі, драўляныя канструкцыі, каб яны не аплывалі. І тым самым, каб гэтая форма
не прыстасаваная для штурму, ну, якая стварае перашкоду для штурму, яна захоўвалася. Зверху звычайна ставілі ўжо ўмацаванні драўляныя, ці гэта частакол, ці зрубныя канструкцыі, якія больш масіўныя, але яны і больш затратныя. Таму, калі проста паглядзець, вось той же Мікола Плавінскі, якога мы прыгадвалі, кніга зноў у нас сёння прысутнічае, ён кажа, што на будаўніцтва толькі мінскага ўмацавання, мінскага замку прыйшлося патраціць каля 40 000 хваёвых дрэў. Таму уявіце, колькі, па-першае, гэта велізарны аб'ём работы, і тут патрабавалася значная людская сіла, чалавечыя рэсурсы для ўсяго гэта, рэсурсы часовыя, у сэнсе па колькасці часу, які патрабаваўся на ўсё гэта. Таму умацаванне гэта таксама не такая простая задача, але менавіта яны выкарыстоўваліся падчас нападу ворагу, і калі атрымалася закрыцца у горадзе, на па сутнасці, збольшага гэта была гарантыя таго, што горад выстае, ваколіцы будуць спалены, пашкоджаны, але ў асноўным ўсё ж такі асноўныя багацці ўнутры, людзі схаваліся, і гарантыя таго, што яны зберагуцца падчас таго ці іншага ваеннага канфлікту. Таму тактыка такая своеасаблівая. І гэта зразумела, што таксама выкарыстоўвалася. Часцей за ўсё пры нападзе на чужыя ўладанні стараліся напасці нечакана, калі не чакаюць, калі можна ўварвацца ў горад, тады можна з найбольшым вынікам для сябе дасягнуць пэўных ваенных выгад на той момант. А схавацца ў горадзе маглі ўсе, таму што хтосьці жыў за мяжой гораду, вось побач са сцяной, простыя людзі, іх які лёс быў? Не вельмі, я думаю. Схавацца маглі ўсе, галоўнае, каб яны паспелі схавацца, калі зразумела вораг падступае, тады ўжо маглі перад сваімі закрыць сцены горада, і тады ўжо шансы ў гэтых людзей памяншаліся, і больш іх шансаў было патрапіць у палон і быць прададзенымі дзе-небудзь у якасці тых жа рабоў і нявольнікаў. Таму свае нюансы прысутнічаюць ва ўсім гэтым. Но наконт нечаканасці, калі проста паглядзець нават тактыку таго часу, баявыя дзеянні, прыклады канкрэтныя таго часу, нездарма муж Усяславу Чарадзею нават у слове пра паход Ігаравы прыпісваецца прыклады нечаканага нападу, калі ён ледзь не да золку з Кіева трапіў да Царграда, да Цьмутаракані. Ну, адпаведна, за такі час туды дайсці немагчыма, але хутчэй за ўсё гэта такая метафора, якая паказвае імклівасць нападу. І нездарма мы бачым гэта і падчас паходаў на Пскоў, і падчас паходу на Новгарад. Калі Усяслаў Чарадзей ідзе на Пскоў, і ў яго спачатку не атрымалася ў 1065 годзе, таму ён папаліў толькі ваколіцы. А ў наступным годзе, ў 66-м, ён нападае на Новгарад і ўжо захапіў горад. Больш таго, ён сабраў вялікую здабычу. Усіх, каго можна было вывезці, вывезлі, горад спалілі. Гэта пацвярджаюць археалагічныя знаходкі, таму што менавіта пажарышча гэтага перыяда яно вельмі вялікае. Адпаведна, гэта вынік канфлікту паміж Новгарадам і Псковам і канфлікту інтарэсаў Усяслава і, адпаведна, Новгародскай дзяржавы, што вылілася, па сутнасці, у часовую ліквідацыю Новгарада. Умоўна, яго аднавілі, але ўсё роўна вынік быў дасягнуты. Таму галоўнае была не толькі здабычу сабраць, галоўнае было яшчэ аслабіць аднаго з канкурэнтаў на старажытным шляху з варагоў грэкі. Тут свае палітычныя мэты таксама стаялі. Ну, ввогуле, канешне, перыяд, пра які ідзе гаворка, он дастаткова працяглы, і сапраўды ваенная справа, яна эвалюцыянавала. І можна казаць, што да, першапачаткова выкарыстоўваўся пешы строй, канешне, але якраз вось сярэдзіна 11 стагоддзя і пачынае ўсё шырэй і шырэй ужывацца кавалерыя. І ў 12 стагоддзі гэта ўжо паўнавартасны род войскаў, які дзейнічае на рускіх землях. Зноў-такі мы можам казаць і пра тое, што непасрэдна тактыка вайсковых сутыкненняў змяняецца, што калі спачатку шлі, як правіла, фалангай, такім радам воінаў, магло быць некалькі радоў, і рубаліся у праціўніка з дапамогай мячоў, дзіды выкарыстоўваліся, сякеры выкарыстоўваліся. Про зброю мы ў мінулы раз размаўлялі якраз падрабязна.
якраз у 12 стагоддзі і тактыка змяняецца, таму што ўжо падраздзяляюць, як правіла, на некалькі атрадаў ці палкоў, да? Цэнтры стаіць, як правіла, пешы строй ратнікаў, а па флангах выкарыстоўваецца конніца. І гэта, канешне, робіць сутыкненні больш манеўранымі. Ну і конніца, яна ў 12 стагоддзі становіцца ўсё больш цяжкай. Гэта значыць, даспех больш цяжкі і тактыка сутыкненняў змяняецца. Масіўнае кап'ё выкарыстоўваецца і шыбкі ўжо, да? Калі раней, як правіла, удар кап'я наносіўся, то зараз кап'ё замацоўваецца, тое, што ў фільмах пра рыцараў мы бачым. Да? Як на І турнірах. імкненне збіць праціўніка з коня назіраецца. Ну, выбіць з седла, я так разумею, што ў тых цяжкіх даспехах там потым... Ну, яны былі не такі цяжкія, як можна ўявіць сабе, тое, што звычайна ўяўляецца. Гэта таксама больш позняеўрапейская з'ява, але сапраўды і кальчуга становіцца больш цяжкай, таму што калі мы будзем казаць пра тое ж 11, напрыклад, стагоддзя, кальчуга, як правіла, па пояс і з кароткім рукавом, а зараз, тым ліку, асабліва для коннікаў і рукаў, становіцца больш доўгім, і сама яна становіцца больш доўгай. Ну, да таго ж выкарыстоўваюцца ўжо і пласцінкавыя даспехі, мазаічнай структуры, і выкарыстоўваюцца лускавой структуры. Лускавы А даспех. конніца гэта другі этап. Вось першыя ішлі гэтыя фалангі, а потым конніца была. Ну, па-рознаму магло быць, насамрэч. Маглі наносіць спачатку конны удар. Ну, як правіла, бітва зноў-такі Хто задаваў тренд? Той, хто нападаў, ці той, хто павінен... Канешне, той, хто нападаў. Да, і звычайна імкнуліся нанесці удар першымі. Спачатку, канешне, можна было з лука і стрэлаў пачаць абстрэльваць войска праціўніка. Потым можна было наносіць конны удар ці наадварот. Пяхоту ўключыць справу і ударыць конніцай. Па-рознаму магло складацца, гэта залежала ад вайскового майстэрства канкрэтнага князя, тактыкі, канкрэтнай сітуацыі. Ад сітуацыі, ад Там, я ландшафту думаю, ландшафта мясцовасці. таксама залежала. Ну, гэта як і зараз. Ёсць набор зброі, вы думаеце, як яе больш эфектыўна выкарыстаць. Таму нічога не мянялася. Не змяняецца, змяняецца толькі набор тых сродкаў, якія могуць быць задзейнічаны для дасягнення канкрэтнай баявой задачы і ваеннай мэты. І насамрэч вайсковае майстэрства, яно удасканалівалася на працягу гэтага перыяда якраз у практыцы войнаў, да, і у практыцы бітваў. І зразумела, што калі мы кажам пра перыяд раздробленасці, пра 12 стагоддзя, гэта час несупынных усобіц, калі ваююць фактычна ўсе супраць усіх, і адпаведна гэта час і росквіту ваеннага майстэрства. Хаця гэта можа не знайшло адлюстравання на старонках крыніц, ну, у вялікай ступені не знайшло адлюстравання. Напэўна. Да, ну, пісалі пра усобіцы, але гераізму там асабліва і не было. Хаця і тут знаходзілі летапісы сваіх герояў. Ну і таксама трэба ўлічваць, якія рэсурсы былі, таму што пры адсутнасці значнай колькасці рэсурсаў выкарыстоўвалася часцей за ўсё апалчэнне. Апалчэнне гэта далёка не кавалерыя, не конніцы. Гэта самыя простыя віды ўзбраення. Гэта тыя ж самыя сяляне і гараджане, якія вымушаны змагацца. А тут ужо далёка... Сякеры ды вілы. Тут далёка не да тактыкі, не да актыўнага выкарыстання. Хаця магло быць і коннае апалчэнне. Людзі заможныя маглі на конях выступаць. Відавочна. Да, тут, конечно, шмат гіпатэтычна ў тым, пра што мы зараз кажам. Мы можам больш пазнейшыя прыклады браць і спрабаваць іх даводзіць але да так гэтага ці інакш, часу. сапраўды, па-ранейшаму князь спрымаецца найперш як вайсковы правадыр, тое, што пайшло яшчэ з перыяда вікінгаў, да? Па-ранейшаму кожны мужчына гэта ваяр, хаця ёсць прафесійная дружына, хаця функцыі дружыны ўжо змяніліся, старэйшыя дружыннікі, яны ператвараюцца у феадалаў, баярства, якія самі сядзяць ужо на зямлі, і якія самі могуць мець уласныя дружыны, і гэта, дарэчы, якраз уплывае на ўскладненне структуры войска. Але яны таксама выступаюць у бітву і таксама б'юцца.
І выхаванне хлопчыкаў відавочна як у княжацкіх сем'ях, баярскіх сем'ях, так і ў сем'ях простых людзей. Яно грунтавалася на раннім абучэнні вайсковай справе. Но ўвогуле лічыцца, што дзяцінства людзей таго перыяду оно было больш кароткім. Это датычылася і дзяўчынак, бо дзяўчынкі ўжо ў 12-14 гадоў выдаваліся замуж. Это датычылася і хлопцаў. І для хлопцаў З якога ўзросту ўжо маглі ўзяць у войска ці выкарыстоўваць гэтых дзяцей па сутнасці, як я зараз не ўяўляю 12гадовага хлопчыка, якога можна браць у войска, вось і дарэмна, да, таму што Яны самыя Ужо- небяспечныя для ворага, Да. як паказвае практыка. Таму што хуткія, фактычна абрад вайсковай ініцыяцыі з пасаджэннем на каня ў тым ліку, хаця толькі фактычна адзін такі выпадак летапісе зафіксаваны, ён адбываўся ў 2-3 гады для княжацкіх дзяцей, для баярскіх дзяцей, таму што тут як прафесійным спорце. Чым раней хлопчык пачаў спортам займацца ці дзяўчынка, тым відавочна найбольшых поспехаў мае шансаў дасягнуць. Да? Тое ж самае і тут. Паколькі князь это воін ці баярскі сын, это воін, княжскі сын, баярскі сын. Значит, чым раней яго рыхтаваць да вайсковай справы, тым раней ён воінам стане. Ну і знакаміты прыклад мы прыводзілі ўжо гэты прыклад Святаслаў Ігоровича у паходзе княгіні Вольгі на Драўлян. Да? Князю там некалькі гадоў было, але менавіта ён распачынае бітву. Ён кідае кап'ё, летапісец апісвае, што гэта кап'ё паміж вушэй коня прыляцела і упала. Але ваявода кажа, што князь ужо пачаў, пацягнем і мы за князем. То есть важна было, каб сімвалічна, вось гэты маленькі няхай сабе князь, але князь, які надзелены нейкімі дабротамі ад багоў, а потым ад хрысціянскага бога, якому спадарожнічаць павінна ўдача з дапамогай гэтых багоў, каб ён менавіта распачаў бітву. І все гэта ўспрымалі абсалютна сур'ёзна. Гэта не тое, што давайте пасмяемся, што гэты хлопчык не змог кап'ё кінуць. Да? Для іх сітуацыя была цалкам сур'ёзнай, бітва распачалася, ў гэтай бітве кіеўскае войска перамагае Драўлян. Скралі дзяцінства Да, у і хлопчыкаў. што цікава, знаходзяць археолагі прадметы ўзбраення. Скажем, драўляныя мячы, дастаткова распаўсюджаная знаходка на землях Русі, ці дзіцячыя кісцяні. Это значыць, што дзеці з ранняга дзяцінства рыхтаваліся да свайго будучага лёсу, і яны ўжо гулялі гэтымі мячамі. Ну, можна сказаць, зараз таксама мы можам купіць в супермаркеце Так. Пачынаючы ад пластиковый, мяча. пластмассовый меч, да, шыт і шлем, напрыклад. Але ў чым было адрозненне? Тады гэта куплялі не куплялі, а рабілі для маленькіх, а зараз нават дарослы чалавек можа сабе дазволіць такі меч. Пластиковый. Рэканструкторам. Так вось, той же самы драўляны меч ад сучаснага пластмасавага адрозніваўся тым, што ён мала адрозніваўся ад баявой зброі. Таму што калі меч гэты быў зроблены з дуба, ён быў амаль такі ж цяжкі, як меч з І ім металу. можна было таксама Ну і калі да, табе па руцэ далі дубовым мячом, бачыце, руку можна было зламаць. Значит, трэба было імкнуцца ухіліцца ад удара. І гэтаму навучаліся дзеці ў працэсе сваіх гульняў. Яны назіралі за дарослымі, за трэніроўкамі тых жа дружыннікаў, сучаснай мовай кажучы, трэніроўкамі, да? За бітвамі, а дзяцей бралі на поле бою, і тут вось гэта друцкая знаходка пра гэта сведчыць. Ну, нагадаем, што ў Друцку быў знойдзены даволі унікальны курган, калі знайшлося княжацкае пахаванне, мы ўжо прыгадвалі пра гэта. Больш таго, рэканструкцыя знешняга вобліку князя можна, гэтага маладога князя можна ўбачыць у Віцебскім абласным краязнаўчым музеі побач з касай, таму што па чэрапу зроблена рэканструкцыя сучасная антраполагамі. І плюс было пахаванне некалькіх дзесяткаў дружыннікаў, што сведчыць, дарэчы, тут і колькасць дружыннікаў, якая ахоўвала князя, можна вызначаць. Гэта сярэдзіна 12 стагоддзя, гэта сутыкненне менскіх князёў з друцкімі, таму што княжыч з менскай галіны, полацкіх Ізяславічаў,
Але ён быў на полі бітвы. А вось глядзіце, тыя дзеці ў войску, якое цярпела паразу, іх бралі ў палон? Чаму б і не? Дзяцей. Ну, увогуле людзі на той Ці ў момант палон бралі ўсіх? успрымаліся як тавары, які можна прадаць. Гэта была здабыча, якую не трэба весці, яна сама ідзе. Таму калі ён не ўяўляў вялікай бяспекі, чаму б і не, чаму не прадаць яго? Ну і У асноўным ўвогуле якраз дзяцей і жанчыны бралі. дзяцей маглі ўспрымаць як маленькіх дарослых. Це тут не ўсё адназначна, ўсё ж таки розніцу нейкую бачылі. Ну і зноў-такі мы кажам, той же самы Владимир Мономах знакаміты, які паваяваў з Вячеславом Брачеславічам, з Вячеславом Чарадзеем. І ён 13 гадоў ужо выступае паўнавартасным князем. Ён перамяшчаецца на вялікія адлегласці праз розныя землі разам са сваёй дружынай. Ён заключае мірныя дамовы з тымі ж палякамі. Да? Тое, што нам зараз цяжка ўявіць дачыненне да 13-гадовага хлопчыка, а ён 13 гадоў. Гэта ўжо фактычна Кіраўнік малады, дзяржавы. але палітык, кіраўнік дзяржавы. Ну, гэта цяжка ўявіць. Ну, Але мяне тым ўсё не роўна... менш. І тое ж самае было і з полацкімі князямі, просто мы не ведаем такіх падрабязнасцяў. Можа, ён Таму проста што ставіў яны нейкую маленькімі пячатку, а становіліся. ўсё ж такі за ім кіравалі там, ну, нейкія больш дарослыя і Пры ім, гралі ў канешне, гэтыя дарослыя быў гульні. баярын, відавочна той самы чалавек, які яго выхоўваў, таму што, ну, скажем, такіх спецыяльных школ, да, ці сістэм падрыхтоўкі не было. Вучыліся па прыкладзе дарослых. І звычайна выхаваннем князя і займаўся нейкі прызначаны адказны дружыннік. І зноў-такі праз дзіцячыя гульні таксама ішло навучанне. Ну, элементарна, да, гульня ў снежкі, трэба было уварочвацца ад гэтых кабякоў снегу. Да, ці даганялкі, Ну, меткасць. развівалі вынослівасць, ці там, скажам, катанне з ледзяной горкі, раўнавагу трымаць, зноў-такі прабегчы ў валёнках па лёдзе возера ці ракі і не ўпасці. Всё гэта... Ну, увесь сэнс жыцця Было быў вайсковай вакол трэніроўкай. таго, каб зрабіць Да, а калі хлопчык падрастаў, З яго ж яшчэ хлопчыка бралі на воіна. паляванне. Да, і паляванне гэта не тое, што зараз. Зараз паляванне фактычна форма баўлення вольнага часу, форма адпачынку. Ёсць зброя, якая дазваляе з бяспечнай адлегласці знішчаць таго ж самого звера. Ну, а калі тут праводзіць паралелі, паляванне ў сярэднявеччы гэта справа вельмі сур'ёзная і небяспечная. Это, каб сёння, скажем, мядзведь таксама адстрэльваўся ад паляўніча, да, тое ж самае можна параўнаць, калі тыя людзі ішлі на мядзведзя з рагацінай, з моцным кап'ём і з нейкім кінжалам, ножом. Той же самы Мономах павучанне дзецям апісвае выпадкі, калі яго там і тур кідаў разам з канём праз сябе, і калі мядзведь ледзьве яго не ўкусіў, да, і калі люты звер, як ён піша, прыгнуў яму на калені разам з канём заваліў, але перакуліўшыся, ніякай шкоды яму не прынесла, бо дапамог. Да. Ну, гэта азначала, што ўсе, хто ўходзіць на паляванне, развітваюцца, таму што гэта можа быць апошні раз, так? Магло І быць. дзеці таксама, Канешне, былі выпадкі, калі і прадстаўнікі княжацкіх сем'яў былі моцна паранены, І не вярталіся. аказваліся на мяжы жыцця і смерці. Гэта таксама ёсць у крыніцах. А вось, калі мы кажам, ну, такі там 13-гадовы хлопец, і ён, па суці, ну, а ён кіраўнік, але воявода гэта зусім іншы чалавек. Правільна? Ён фактычна ўзначальвае. Ён узначальвае. Ён прымаў удзел у бітве? Ці ён все ж такі, як там дзе-небудзь на карцінах з Кутузавым, ён стаіць, ну, як можа, назірае, да? Ён І кіруе, прымаў але удзел у сам не бітве. ўвязваецца ў бітву. Але ўвязваецца, але апошні. Канешне, вакол яго былі дружыннікі, якія функцыі целахонікаў выконвалі. Ну, плюс мы назіраем якраз у 11-12 стагоддзе складваецца, відавочна, ну, па ўскосных зноў-такі прыкметах мы можам меркаваць, але відавочна складваецца такі кодекс дружыннага гонару, так, кшталту рыцарскага кодекса заходнееўрапейскага. Ну, вопытны дружыннік, ён не кідаўся на поле бітвы біцца з маладым чалавекам. Як правіла, малады біўся з маладым. А, ну, все ж таки кодекс Вопытны такі з быў. вопытным.
Але ўсё ж такі і князь, неважна колькі яму ўзросту, ён выступаў як яшчэ па традыцыі з тых часоў з першабытна-абшчынных, ён баявы правадыр, ён ваенны правадыр, і таму галоўная яго задача паказаць прыклад мужнасці. І ў выніку гэта яшчэ не той час, калі военачальнікі уважліва сачылі за тым, што адбываецца. Ну, фактычна, да, князь кіраваў войскам, але ідучы наперадзе гэта войска. А вояводы, адпаведна, іншымі часткамі войска могуць кіраваць. Поэтому 12 А калі загінаў князь, гэта азначала ўсё, канец, ці хтосьці яго ролю выконваў і працягваў гэта? Ну, такія былі ж. Ну, магло быць такое. Прыклады былі прыклады ў нас якраз, калі князі траплялі ў палоны, тады часцей за ўсё гарады здаваліся. У выніку маглі... Зараз про Всеслава кажам? Гэта ўжо пра час пасля Всеслава. Але ўсё роўна за каго змагацца. Гэта ўсё ж такі манархічная дзяржава, ёсць правадыр, ён усведамляецца як кіраўнік гэтай дзяржавы, а раптам яго не стала. Да, і калі будзе князь іншы... трапіў у палон ці загінуў, войска магло збегчы. А тыя ж гараджане ў аблозе маглі пачаць перамовы пра тое, каб здацца на найбольш спрыяльных для іх умовах, каб захаваць горад, каб захаваць свае жыцці. Ну, якая ім І розніца, атрымаць каму новага плаціць кіраўніка. падаткі, так? Аднаму чалавеку ці другому. Ну, яны там між сабой сварацца, нешта дзеляць, а... Ваня зараз выказаў пазіцыю гараджаніна. Ну, а яны... Ну, вось тут сапраўды, дарэчы. Я ў мінулы раз сказаў, што Всеслав здзейсняў свае вайсковыя паходы, у тым ліку таму, што яго падтрымлівала большая частка насельніцтва полацкага княства. Ён вельмі хутка страты дружынныя кампенсаваў за кошт рубленай раці, за кошт апалчэння. А ў 12 стагоддзі сітуацыя змяняецца, да? Калі раней тыя ж самыя гараджане бачылі, што Всеслав пайшоў на Новгарад, Новгарад гандлёвы канкурэнт Полацка на шляху зварах у грэкі, значит, мы нанясем удар па Новгарадзе, гэта дасць нам прыбыткі. Ну, а дарэчы, ёсць цікавая класіфікацыя войнаў амерыканца Марціна Уайта. Ён падзяліў войны на войны магутнасці, войны прыбытку і войны ідэі. Ну, зразумела, тут умоўна, таму што... Могуць і змешаны быць прыклад. Прычыны маглі А давайте перамешаны. падрабязней, літаральна праз пару хвілін, таму што трэба нам паглядзець афішу. Канешне, сёння час, я ўжо нават не ведаю, такі же цікавы, як бы быў раней, ці раней было цікавей, але шмат падзей адбываецца ў Віцебску. Зараз афіша, партнёр афішы, любімая газета «Віцебічы». Потым вернемся. Полезная информация для садоводов и домохозяек. Погода, гороскоп, программа телепередач и множество того, что сегодня очень актуально. Берегите себя и своих близких. Витбичи. Вместе мы можем больше. Витебский областной краеведческий музей приглашает на выставку картин Юрия Якимовича «Архитектура Беларуси. Живопись. Графика». На выставке представлено около 50 живописных и графических изображений памятников архитектуры Витебска, Витебской области и других регионов Беларуси. В экспозицию также вошли фотографии и публикации Якимовича по истории белорусской архитектуры. Кроме того, в музее представлены 2 привезенные из экспедиции деревянные скульптуры, ксерокопии рисунков и реконструкции исторических зданий из разных уголков Беларуси. Выставка работает с 10 часов. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет музыкально-поэтический вечер «Я счастлива теперь». Ведущие мастера Колосовского театра, актрисы Наталья Аладко и Светлана Жуковская, приглашают отправиться в чудесный мир классического романса и всемирной поэзии. В творческой программе прозвучат романсы «Ночь светла», «Утро туманное», «Мой костер в тумане светит», «Я счастлива теперь» и многие другие, обрамленные стихотворениями Александра Пушкина, Максима Богдановича и Владимира Короткевича. Начало в 19:00. Полезная информация для садоводов и домохозяек. Погода, гороскоп, программа телепередач и множество того, что сегодня очень актуально. Берегите себя и своих близких. Витбичи. Вместе мы можем больше.
Спадзяемся, што вы склалі сабе нейкі план мерапрыемстваў, на якія адправіцеся нават заўтра. Партнёр афішы любімая газета Віцебіча нам таксама дапамагае, но мы вяртаемся да нашых курсаў па гісторыі Віцебска. Я нават не ведаю, мы паспеем сёння ўсё, што запланавалі. Як пойдзе наш паход. Працягваем воевать. Так, працягваем, мы працягваем. спыніліся на класіфікацыі На войнаў. классификации войнаў и сказали, что, конечно, причины могут пераплетаться, и тому з одного боку можно сказать, что напад Усяслава на Новгород был выкликаны экономічнымі причинами, а з іншого боку тут імкненне досягнуть пэўнай магутнасці відавочна. Але что я хотел сказать першапачаткова, да, крыху адхіліліся, что ў 12 стагоддзі стаўленне простых людей, свободных общинников, и оно меняется до гэтых войнаў. Потому что, як правило, сутыкненне не нясуць ім нічого добра. Шкоду нясуць, потому что рабаўніцтва неад'емны элемент войны. А плюсу мало. И войны вельмі частыя. И адсюль мы назіраем змяненне стаўлення, у тым ліку і да князёў, сапраўды тое, пра што Іван кажа. І узрастае роля веча, народнага прадстаўніцтва. Канешне, сёння мы ўжо далёкія ад успрыняцця веча як такого паўнавартаснага выяўлення народнай волі, таму што нават калі паглядзець на тэрыторыю тых плошчаў, на якіх гэты веч адбываліся, там маглі прысутнічаць відавочна людзі дастаткова заможныя, а не проста там дарослыя самастойныя мужчыны. Ну, все б не поместились, Да. пачнем з таго. Ну, зноў-такі, здаўна вядома, это адзначана яшчэ ў летапісных крыніцах, што рашэнне прымалася галоўным горадам у дачыненні ўсёй зямлі. Але, тым не менш, гэта было ўсё ж такі народнае прадстаўніцтва, такая форма дэмакратыі тагачаснай. А вось ці слухалі І- тое народнае прадстаўніцтва? А справа ў тым, да, што князь абапіраўся на дружыну, а веча абапіралася якраз на апалчэнне. А апалчэнне па колькасці ў разы пераўзыходзіла дружыну. І таму воля веча, яна таксама была важнай. І якраз гэта роля ўзрастае менавіта ў 12 стагоддзі. Калі мы бачым часы Усяслава Чарадзея, веча відавочна дзейнічала. Але князь, моцны лідар, ён зацямняе дзейнасць веча. Але зноў-такі веча дзейнічала ў яго падтрымку. Гэта таксама, напэўна, важна. Тое, што мы назіраем полацкай зямлі ў 12 стагоддзі, яна раздрабілася, гэта значыць распалася на шэраг невялікіх княстваў. Пачатак быў пакладзены яшчэ тым падзелам, які забяспечыў Усяслаў, раздаўшы сваім сынам па тагачаснай традыцыі гарады. Але справа не ў тым, што яго было там 6 сыноў, нават калі б яго сыноў не было, мы, напэўна, пра гэта таксама ўжо казалі, раздробленасць бы адбылася, бо яна выклікана аб'ектыўнымі сацыяльна-эканамічнымі прычынамі. Гэта заканамерны этап развіцця сярэднявечнай дзяржаўнасці. І калі вся Русь, яна распадаецца на вось гэтыя княствы воласці, і Кіеў застаецца галоўным горадам першым сярод роўных, тое ж самае мы назіраем мініяцюры і ў полацкай зямлі. Полацк застаецца галоўным сярод гарадоў. Фактычна князю, які княжыць Полацку, гэта нічога не дае, акрамя адчування таго, што ён першы сярод роўных. Але, тым не менш, барацьба за Полацк, яна перыядычна ўспыхвае паміж прадстаўнікамі розных галін Усяславага роду, паміж рознымі яго ўнукамі, праўнукамі. І па сутнасці гэта барацьба, як і барацьба за Кіеў у маштабах Русі, яна бессэнсоўная. Барацьба за статус. Але тым не меней яна адбываецца. Гэта не заўсёды задавальняе саміх палачан. І зноў-такі палачане яны пачынаюць уплываць на таго, хто стане князем, на вось гэтую сітуацыю. Мы назіраем гэта яшчэ ў канцы 20-х гадоў, калі палачане мяняюць свайго князя Давыда, палітыка якога прывяла да паходу паўднёва-рускіх князёў, на князя Рагвалода. Мы назіраем гэта ў далейшым. І, в прынцыпе, гэта датычылася не толькі Полацка. Гэта значыць, што ўжо часам разыходзяцца інтарэсы князёў, інтарэсы простага насельніцтва, і інтарэсы простага насельніцтва выяўляюцца праз волю веча. І веча рэальна ўплывае
на ситуацию. А у нас есть еще карта, якую треба. Ну, я так думаю, давайте обов'язково поглядим карту, показати. как якраз размаўляць про палітычную сітуацыю, якая склалася, і чаму Полацк і Полацкае княства, куды ўваходзілі нашыя землі, так актыўна вяло баявыя дзеянні з суседзямі. Ну, мы бачым, сінім колерам тут пазначаны адгалінаванні старажытнага шляху з вараг у грэкі, і пасярэдзіне якраз вось Полацкае княства. Зверху Наўгародская, знізу Кіеўская, непадалёк яшчэ Смаленская і Чарнігаўская. Зразумела, што Полацк стаіць на важнай частцы старажытнага шляху з вараг у грэкі. Таму многія былі зацікаўлены суседзі ў тым, каб узяць пад кантроль менавіта гэтыя землі, адсюль пастаянныя войны. Больш таго, і Полацк быў зацікаўлены ў тым, каб удзельнічаць у кантролі іншых адгалінаванняў шляху з вараг у грэкі. Ну вось тут, дарэчы, вельмі добра мы бачым межы Полацкага княства, мы бачым, што такое Мінск. Гэта паўднёва-заходняя ўскраіна Полацкага княства. Калісьці сучасная сталіца Рэспублікі Беларусь. І бачым, што сапраўды Полацкае княства займае значную частку паўночнай частцы і цэнтральную частку сучаснай Рэспублікі Беларусь. Такое месцазнаходжанне прыводзіла да тых шматлікіх ваенных канфліктаў, у якіх удзельнічалі полацкія дружыннікі, у якіх удзельнічалі полацкія князі. Таму па сутнасці... І распачынаецца гэта літаральна ад узнікнення Полацкага княства. Распачаць можна ўвогуле ад Рурыка, калі ён пасадзіў сюды... Менавіта гэта я маю на увазе, да? Мы кажам, што сімвалічна у нас дата заснавання Полацка, дата пачатку дзяржаўнасці на нашых землях, это 862 год, таму што з'яўляецца ў Полацку муж Рурыка, ужо пазней назовуць баярамі, значит, з'яўляецца публічная ўлада, якая была аддзелена ад мясцовай супольнасці, значит, гэта ўлада носіла ўжо палітычны характар, і адсюль пачаткі дзяржаўнасці. І ўжо ў 865 годзе кіеўскія князі Аскольд і Дзір, паводле некаторых летапісных звестак, робяць паход на Полацк. Гэта азначае якраз, што паміж Кіевам і Новгарадам на той момант адзінства няма, кантралююць розныя прадстаўнікі розных дынастый, і, адпаведна, Полацк пасярэдзіне, ён ужо... Але, важнасць Полацку, яны змагаюцца за гэты Полацк. Узнікае той самы палітычны трохкутнік, пра які мы таксама казалі, Новгарад, Полацк, Кіеў, які будзе дзейнічаць і ў бліжэйшыя стагоддзі. І тое ж самае мы ўбачым падчас сватання Владзіміра да Рагнеды, калі гаворка вялася пра тое, што галоўна ўзяць пад кантроль Полацк як Полацкае княства як стратэгічна важны ўчастак для усіх усходнеславянскіх земляў. Ну, спачатку відавочна і Ярапол кіеўскі, Владзімір Новгародскі, яны імкнуліся здабыць падтрымку дружыны Рагвалода. А калі Владзімір зразумеў, што падтрымкі яму не будзе, ён тады вырашыў ўзяць Полацк пад свой кантроль. Можна было заключыць саюз праз шлюб, а можна было праз ваенным шляхам. Калі першае не атрымалася, рабіўся выбар ужо на карысць другого. Ну і, дарэчы, наконт баявых дзеянняў і наконт тактыкі варта прыгадаць бітву, пра якую мы ўжо і казалі. Гэта бітва на рацэ Судама, калі спачатку Барчыслаў, полацкі князь, найбольш першы, напэўна, з вядомых усё ж такі будзе Ізяслаў, але з найбольш тых, хто праславіўся сваёй палітычнай дзейнасцю. Дарэчы, мы можам паглядзець і фотаздымкі, памятная азнака калыска беларускай дзяржаўнасці ў Полацку, дзе прадстаўлены найбольш знакавыя асобы. Ну, тут мы бачым Рахвалода, Рагнеду, Барчыслава, Ізяслава і Ефрасіню. Памятны знак даволі ўдалы, і якраз вось гэта калыска і ладдзя, гэта сімвал на шляху з вараг у грэкі. Тут шмат сімвалізму сабрана ў адным месцы, і плюс найбольш выбітныя асобы, якія пакінулі свой след. Ну і наконт Барчыслава. Барчыслаў робіць тое, пра што мы казалі, нечаканы напад на Новгарад. Ён бярэ Новгарад і з багатай здабычы вяртаецца назад у Полацк. Вынік быў. Удала падышлі, скажам так. Але на адваротным шляху ён сустракаецца з дзядзькай, з Яраславам Мудрым, які спяшаецца на дапамогу сваім падуладным землям. І адбываецца бітва на рацэ Судамір,
як узгадваецца ў летапісу, зараз гэта Пскопская вобласць, рака Судама ўсё ж таки, калі націск, напэўна, правільна ставіць. Гэта тая самая бітва, пра якую Гэта супрацьлеглыя нейкія Гэта ёсць тая звесткі. самая бітва, пра якую супрацьлеглыя звесткі. Больш таго, гэта тая самая бітва, тысячагоддзя якой мы будзем адзначаць у наступным годзе. Чаму адзначаць? Таму што... Рэканструкцыя будзе? Ну, гэта да пскавічоў трэба звяртацца. Але тым не менш, 2021 год — гэта першая прыгадка пра Віцебск у старажытных летапісах. Не ў віцебскім летапісу, больш пазнейшым, а якраз у старажытных... больш ранніх, так скажем. У старажытных крыніцах у адной з рэдакцый, па сутнасці, аповесці мінулых часоў, і гэта ўжо сімвалічна. Таму вось нас чакае вялікая дата ў наступным годзе, якраз пасля гэтай бітвы, якая сапраўды супрацьлеглая, таму што крыніцы падаюць, што Яраслаў Мудры разбіў свайго пляменніка, перамог яго, але пасля чамусьці аддае яму віцебскі ўсвят. Аддае стратэгічна важныя гарады. Вельмі цікавы такой. Таму, я так разумею, Эйдмунд, вось гэта сага, там зусім іншыя звесткі. Аб Эйдмундзе. Аб Эйдмундзе Хрыксане. Да, пытаюцца іншыя звесткі. Якраз, які характарызуюць тактыку варагаў. Там была першая, ну, ёсць кніга, здаецца, мы нават пра гэта казалі, «Щит, имеющий отечество», прысвечаная, ну, выдавалася яна спачатку да 90-годдзя Камітэта дзяржбяспекі. І там прамым тэкстам напісана гэта ледзь не як першая спецаперацыя, калі нельга было ў адкрытую, ну, не тое, што нельга, навошта супрацьстаяць у адкрытую, калі можна дзейнічаць больш хітрымі метадамі. І вось прыклад, калі Эйдмунд быццам бы, згодна з гэтай крыніцай, замест бітвы захапіў жонку Яраслава Мудрага, і пасля хутка было дасягнута пагаднення, а замест бітвы там было 7-дзённае стаянне, 2 войскі стаялі, і ніхто не вырашаў распачаць бітву, таму што сілы былі ў прынцыпе роўныя. Таму вырашылі закаціць банкет. Таму вырашылі знайсці кампрамісны варыянт. На той момант, ну, дарэчы, мы яшчэ варта прыгадаць, што бітвы далёка не заўсёды былі крывавыя, часцей за ўсё ж такі чалавечыя рэсурсы спрымалі як людзей захоплівалі ў палон. Гэта быў жывы тавар. Навошта іх знішчаць, калі іх можна яшчэ добра прадаць. А крывавыя бітвы, прыклад другі, гэта тая ж Няміга, бітва на Нямізе, калі праз 100 гадоў нават крывавы след гэтага супрацьстаяння вельмі маляўніча і, ну, паэтычна складана сказаць у адносінах да такой крывавай падзеі, але тым не менш апісваў аўтар слова пра паход Ігоравы. Таму вось гэта ўжо была... Дарэчы, калі на Судаміры, ці на Судаме, все ж таки бітва пешая была, мы это можем казаць, перамяшаліся на конях, спешваліся, біліся. А вось на Нямізе ўжо неадназначна. Мы бачым зноў-такі, да, той самы радзівілаўскі летапіс, мы паспелі сказаць, што летапіс 15 стагоддзя, так людзі сябе ўяўлялі ў 15 стагоддзі. Але там ёсць шэраг момантаў, якія сведчаць, што мастак абапіраўся на больш раннія крыніцы. Нават такія моманты, якія супярэчаць тэксту, але больш правільна характарызуюць хаду падзей, ці пэўную падзею. І таму, відавочна, гэтай крыніцы таксама можна давяраць. Ну а наконт скандынаўскіх саг, быццам бы праўдападобная версія пра спецаперацыю, але ўсё ж такі я схільны давяраць больш рускім летапісам. Чаму? А ну сагі гэта ж можа быць нешта і прыдумленае Да, таксама. сагі гэта ўсё ж такі Ну, нашы творы летапісцы таксама, фальклорныя, я б не даваў ім якія веры. доўгі час бытавалі ў вуснай форме. Тая ж самая пасма аб Эйдмундзе, она была запісана толькі напрыканцы 13 стагоддзя. Ці запісана, ці створана нават, да? На падставе, канешне, нейкіх больш ранніх звестак. Ну і мы бачым там шэрагу момантаў, да, ёсць тыя моманты, якія карэлююць, якія адпавядаюць летапісным звесткам, але ёсць моманты, дзе варагі прыпісваюць сабе пэўныя гераічныя учынкі, пэўныя дасягненні, да, і гэта ўвогуле для іх характэрна ў сагах. І вось гэтыя звесткі
а тая, про якую мы гаворым, одна з іх, трэба У іх вельмі добра вялася крытычна і ўспрымаць. ідэалагічная праца. Сапраўды. У варагаў. Хаця насамрэч, ну, магчыма, пра гэта бітва не зусім правільна адлюстравана ні ў адной, ні ў другой крыніцы, таму што вось вынік нечаканы адносна Калі б Ярослав перамог, сапраўды, і даваць веры нашым летапісцам, то Ну, правда, з якой радасці аддаю ён гарады? Не, ну тут трэба больш тады шырока глядзець. Геапалітычная сітуацыя. Ярослав не быў зацікаўлены ў працягі канфлікту з пляменнікам, таму што небяспеку для яго уяўляў яго брат Мсціслав, які княжыў у Таракане. І, адпаведна, цалкам натуральна, што Ярослав, як чалавек мудры, так яго назаве ў 19 стагоддзі Мікалай Михайлович Карамзін, але недарэмна назаве, ён вырашыў за лепшае дыпламатычнымі шляхамі ўлагодзіць гэты канфлікт, аддаць Брачыславу тое, за што ён змагаўся, гарады Віцебскую свят, каля якіх праходзілі волакі. Адпаведна, волакі давалі магчымасць атрымліваць прыбытак. Знаеш, мы можам казаць, што это война прыбытку, да? Для Брачыслава і Полацкага княства. І Брачыслав застаўся задаволеным, і летапісец далей піша, што ваявалі яны ў далейшым за едзін, то есть разам. Правда, звестак канкрэтных пра сумесныя ваенныя дзеянні няма, але відавочна сумесныя іх дзеянні, магчыма, не ў прамым сэнсе сумесныя, а скаардынаваныя, былі накіраваны на каланізацыю балтскіх земляў, той же самой Літвы. Ну, аб'яднацца, і я так разумею, гэтае такое міравое пагадненне, яно даволі доўга цягнулася. Ну, паміж імі, у прынцыпе, канфлікту больш не Да, фіксавалася. не зафіксавана да самой смерці Брачыслава, а потым яшчэ Всеслав Брачыславіч гэту лінію працягваў нават пасля смерці Ярослава Владимировича аж да 1065 года. І, ў прынцыпе, Да калі паходу на паглядзець, мы ведаем яшчэ пра існаванне двора Брачыславава у Киеве, які па-рознаму ацэньваюць, абапіраючыся на тую ж сагу аб Эдмундзе, кажуць увогуле, што ледзь не Брачыслав кіраваў. Ну, ледзь не там нероўныя былі. Часам гаворка вядзецца пра дуумвірат, праўда, ў гэта вельмі мала верыцца. Ну, немагчыма такое, таму што там вельмі шмат Такія прапісана. мы ўжо недаверлівыя. У самой У сазе. 21 стагоддзі. Але ўспрымаць як магчымае тое ж гандлёвае дыпламатычнае прадстаўніцтва таго часу гэта поўнасцю рэальна, тым больш, што яны выступалі на той момант і увесь час кіравання Брачыслава далей як саюзнікі. Плюс мы маем рэальна каланізацыю балтскіх земляў, у чым быў і Полацк зацікаўлены, у чым быў зацікаўлены і Кіеў, а галоўнае гэта пацвярджаецца археалагічнымі знаходкамі. Якраз на гэты час актыўна археолагі, я думаю, будуць яшчэ знаходзіць новыя доказы таго, што у тым рэгіёне, дзе пражывалі балты, адбываюцца рэгулярныя сутычкі. А гэта значыцца, што той жа Полацк ідзе далей на захад і з'яўляецца той жа Браслаў. Гэта... А пазней уже пры Всеславе відавочна з'яўляюцца кукінойцы герцагі. В ніжнім падзвінні. Ну, наконт Усё Браслава гэта... да мора. Гэта версія, але версія, якая найбольш верагодная, таму што горад паходзіць... Ён пацвярджаецца археалагічна, гэта версія, але ў крыніцах не сустракаецца. Таму вось спалучэнне археалогіі і лінгвістыкі ў дадзеным выпадку, яны даюць магчымасць зрабіць заключэнне, што горад Браслаў гэта Брачыславль, які названы ў гонар князя, яго заснавальніка, як новага фарпоста на балтскіх землях. Тое ж самае, дарэчы, і хутчэй за ўсё Мінск узвышаецца якраз як ускраіна паўднёва-заходняе Полацкае княства менавіта ў гэты час, таму што гэта была частка той ж самай палітыкі Ярослава і Брачыслава па пашырэнні межаў у заходнім накірунку. Таму баявыя дзеянні там вяліся, ну, правда, як паказвае прыклад, спачатку замацаваліся, а потым паступова ўсё ж такі з балтамі прыйшлося і адступаць. Тая ж бітва 1106 года, калі летапісец увогуле гаворыць пра 9 000 загінуўшых палачан, ну, хутчэй за ўсё завышана значна. Але тым не менш страты, магчыма, былі вельмі вялікія, у першую чаргу сярод таго ж апалчэння, якія ўдзельнічалі ў баявых дзеяннях. Нам трэба ўжо адступаць, бо час скончыўся. А можа завяршаць вайну. Так, трэба завяршаць нашы ваенныя дзеянні. Ну, не ведаю, што ў нас будзе далей на наступнай нашай сустрэчы. Скончылі мы ці не скончылі, пра гэта ведаюць толькі нашы эксперты дакладна. Таму гэта будзе сюрпрыз, калі мы сустрэнемся праз 2 тыдні. Вось, дзякуй за цікавы расповед. З вамі развітваемся, але раім паглядзець разам з намі яшчэ нашу ўжо традыцыйную такую рубрыку вясёлую Александра Крынмана «Мир не без добрых зверей».
Всем привет! Меня зовут Саша Коренман, и это рубрика «Мир не без добрых зверей». Если вы до сих пор не поняли, о чем я, просто посмотрите, как пацан шел к успеху, но не повезло, не вышло. One opportunity to seize everything you ever wanted in one moment. Did you capture it? Just let it slip. Yo, his palms are sweaty, knees weak. Вот в чем я на 100% уверен, собаки гораздо сильнее акулы. Если не верите, сами посмотрите. Кто это такой натворил из вас? Ну вы засранцы. Кто сделал? Кто? Главное, своих домашних питомцев за такие проделки сильно не наказывать. А то они же и в депрессию впасть могут. Чего плачешь? Хочу Пепа. Зачем? Надо. Ну и распускать сильно нельзя, а то не вы будете их воспитывать, а они вас. Кстати, если у вас также есть домашний питомец и вы сняли какое-то прикольное видео с ним, мы ждем его в нашем инстаграме Беларусь4 Витебск. Присылайте скорее, и мы покажем его в следующей программе. Ну что ж, друзья, на сегодня все, а в завершении вернемся к классике. Вас ждет видос, который, скорее всего, бы победил в программе «Сам себе режиссер». На танцполе, там алкоголь в кока-коле. Ты кто такой? Ты куда пропал? Ну-ка, стой. Что я тебе сказал? Стой на месте. Куда побежал? Ну, вось, сябры, такая вясёлая хвілінка у нас атрымалася, дзякуючы Александру Каренману і цудоўным жывёлкам. А я себе зловил на думце про то, что калі-небудзь наши у будучыні вось нашу праграму таксама могуць разглядаць, вось так спрачацца про то, что мы нават Что мы тут наговорили, и потом скажут, слухайте, яны были не абсолютно неправы, потому что уже есть новые известки. Ось, ну, як будзе, так будзе. Сёння так. На то яна і гісторыя. Кожны сам нешта там спрабуе штосьці падпісаць, перарабіць, але мы туды ўжо так глыбока не полезем. Таму да сустрэчы, усяго вам добрага. Ну а наступныя курсы будуць, калі нічога не зменіцца, то праз 2 тыдні. Пабачымся, напрыканцы будзе наш музычны нумар. Нясумнага вам вечара і беражыце сябе пакуль. Слышны кларнета.
красавицу с розой возле окна танцевать пригласят мадам Компануа. И в добрый светлый час он смотрит на всех нас глазами фонарей и древних улиц. Стремительно время летит, а город мой стоит. И помнит он свой каждый миг, каждый помнит миг. Город мой, он живой, наблюдает за нами незримо. В книгу судеб запишет он каждое доброе имя. И смеяться, и плакать он будет со мной, и писать истории чернильным пером. И в добрый светлый час он смотрит на всех нас глазами фонарей и древних улиц. Стремительно время летит, а город мой стоит. И помнит он свой каждый миг, каждый помнит миг. Город мой уже спит, ветер тоже утих, все в покое. Лишь на ратуше звон потревожит он время ночное.